Трусики, мапашкі ды шыншылы замест звыклых карцінаў і скульптураў экспануюцца ў выставачнай зале Магілёва. Калі дзецям такая прыгода даспадобы, то дарослыя аднесліся да выставы вельмі скептычна. Мне кажется, уже поздно ее отменять, но я против. Дикунство выставлять такой пересованный маленький зоопарк в выставочной зале, в галерее у некой, ну, это, конечно, звыш всяких таких разумений. У Фейсбуку пад афішаю выставы «Парк пухнатых» назбіралася шмат негатыўных каментароў. У абураных дзве галоўныя прэтэнзіі. Он не предназначен для этих выставок, однозначно. Я даже не хочу туда ходить, но на 100% уверен, что там условия далеко от той реальности, которой мы, животные, могли себя чувствовать комфортно, как минимум. Выставачная зала належыць музею гісторыі Магілёва, бюджэтнай арганізацыі, якая мусіць зарабляць грошы. Палітыка ў адміністрацыі наступная. Большую частку года у зале паказваюць творчасць мясцовых мастакоў і меншую аддаюць камерцыйным праектам, якія прыносяць грошы. Сярод апошніх сёлета творчасць Бэнксі, фотаздымкі старога Магілёва і цяпер звяры. На жаль, але можа гэта проста такія рэаліі нашага часу, такая шараговая выстава мясцовага мастака, нават і вельмі такога паважанага, досыць вядомага у нашых шыротах, так бы мовіць, яна будзе цікава, меншай колькасці людзей. Наведнікі выставачнай залы галасуюць рублём за трусикаў і малпачак. Много мы где видели эту рекламу, и девушка любит этих милых животных всяких, всю эту мимимишность. И, мы пришли. Я, например, лично не все понимаю в живописи, поэтому хожу более на другие выставки. Получили большое удовольствие огромное от общения с животными. Очень важно, что есть такой тактильный контакт, потому что детям всегда хочется потрогать, пожмякать. Пры гэтым шырокую рэкламу выставе «Парк пухнатых» забяспечвае уласнік жывёлін. Мастацкія ж экспазіцыі мусіць рэкламаваць музей. Пагаджуся, што трэба, канешне, можа больш актыўна і цікава зазываць публіку на гэта мерапрыемства, таксама рабіць нейкія крокі па папулярызацыі гэтай справы. Але сродкаў на рэкламу у музею не стае. Магілёўскі мастак Ігар Беспалаў, чые працы не раз паказвалі ў выставачнай зале гораду, так бачыць развязанне праблемы. Улады гарадскія павінны падтрымліваць мастацкія праекты, быць бліжэй к мастакам, культуры. А пакуль што камерцыйныя праекты дапамагаюць музеям ладзіць выставы мастацкія і ўзбагачаць свае фонды гісторыка-культурнымі каштоўнасцямі. Ольга Васильева, Магілёў. Магія, прыгоды, чароўныя сусветы, кнігі, здольныя завабіць падлеткаў у час летніх вакацый. Распавядаем пра 3 новыя выданні беларускамоўнай фантастыкі і фэнтэзі. Кніга «Ключ дарог. Пачатак» – гэта першая частка трылогіі пра юнака Джима, які марыць паглядзець свет і выпраўляецца ў чароўную вандроўку. Аўтарка Лілія Ільюшына, выкладчыца філасофіі ды маці 3 дзяцей, вялікая аматарка жанру фэнтэзі. Дзеянне твору яна перанесла ў краіну чараўніцтва Англію, бо юнацтва не мае межаў, а прыгоды, сяброўства, канфлікты з бацькамі аднолькавыя ў падлеткаў ва ўсім свеце. Мне ў маленстве, нават у падлеткавым узросце, заўсёды вельмі хацелася знайсці скарб, багацце. І вось галоўны герой са сваім сябрам гэты скарб і шукае. Твор Ліліі часам параўноўваюць з прыгодамі Гары Поттера. Цікава, што пісьменніца ніколі не бывала ў Англіі, але ў яе дастаткова ведаў пра англійскую культуру. Цікавасць да ангельскай дзіцячай літаратуры у мяне была заўсёды, самага маленства, і адна з самых важных для мяне аўтарак гэта Дыана Уін-Джонс. І калі уважліва паглядзець, там ёсць пэўныя алюзіі. Да таго я вельмі захапляюся футболам, і там у кніжцы шмат пра футбол, пра англійскія клубы. Для тых жа, каго не цікавіць магія, затое захапляюць міжпланетныя пералёты і касмічныя станцыі. Кніга расследавання інспектара Сарвы, берасцейскага аўтара Сергея Белаяра. Зборнік навуковай фантастыкі нядаўна выйшаў у выдавецтве Галіяфы. Это притягивает молодую аудиторию, что яны нібыта таксама самі апынаюцца нейкімі космонавтамі, космічнымі піратамі, зноў жа они вышукваюць злодзеяў. Такая прыгодніцкая, зноў жа, фантастыка, якой у нас не хапае.
На беларускай мове таксама выйшаў польскі бестселлер для падлеткаў, кніга Анджэя Малешкі «Чырвонае крэсла». Сюжэт просты і захапляльны. Дзеці знаходзяць звычайнае крэсла, якое раптам пачынае выконваць усе іхныя жаданні. Гэта першая з 11 частак твору «Магічнае дрэва». «Магічнае дрэва» пачаткова паўстала як фільм для падлеткаў. Ён атрымаў настолькі вялікую папулярнасць у Польшы, што аўтар вырашыў па яго слядах напісаць кнігу. І гэтая кніга таксама стала папулярнай, і з гэтага ўсё і пачалося. Кніга праілюстраваная кадрамі з фільму, у планах выдаўца і наступныя часткі твору. Вядома ж, калі фэнтэзі спадабаецца беларускім дзецям. Александра Дорская, Белсат.